Крэльская унія – умоўны тэрмін, якім абазначаецца дынастычны саюз, персанальная унія паміж польскім каралевствам і вялікім княствам літоўскім у выглядзе шлюбу паміж вялікім князем Ягайлам і каралевай Ядвігай. Насамрэч, ніякага саюзу, ніякай уніі ў Крэве падпісана не было, але пра ўсё па парадку. Паводле дамовы з Тэўтонскім ордэнам, Ягайлы з Тэўтонскім ордэнам ад 31 кастрычніка 1382 года вялікі князь меў хрысціцца па заходняму абраду разам са сваёй краінай на працягу 4 гадоў, паміж 25 снежнем 1382 года і 25 снежня 1386 года. Кіраўніцтва Тэўтонскага ордэна са свайго боку дапамагала дапамогу тым збройную супраць усіх з гэтым нязгодных – русінаў праваслаўных і іншых, хто адмовіцца прымаць каталіцтва. Справа для ордэна была важнай, бо праз яе ён дэманстраваў важныя палітычныя рэчы. Па-першае, ён паказваў, калі б удалося увесці каталіцтва ў вялікім княстве літоўскім, паказваў тое, што агромністая матэрыяльная ваенная дапамога захаду для Тэўтонскага ордэна не ішла намарна, а па-другое, гэта б хаця б трохі нейтралізавала негатыўны эфект ад абвінавачванняў крыжакоў у заходняй Еўропе у канфліктах не толькі з язычнікамі, але з мясцовымі хрысціянскімі дзяржавамі, найперш Польшай. Ягайла сваё абяцанне стрымаў, ён хрысціўся ў каталіцтва 15 лютага 1386 года, але з адным нюансам. Ён прыняў каталіцтва не ад Тэўтонскага ордэна, а з Польшы. Гэта была сур'ёзная палітычная параза і удар па рэнамэ Тэўтонскага ордэна ў Еўропе як галоўнага рупліўца каталіцтва ў Прыбалтыцы. Пра гэтак званую Крэўскую унію, бо дакумент у Крэве не быў унійным актам, створаная агромністая гістаграфія ў Польшы на працягу 19-21 стагоддзяў нашмат больше па аб'ёму, чым у іншых краінах, што і зразумела, зважыўшы на гістарычныя наступствы гэтай уніі для Польшы, для гэтай краіны. Тэма уніі выклікае зацікаўленне у літуўскіх гісторыкаў, якія агулам у цэлым ацэньваюць гэты акт, гэты дакумент даволі крытычна. Амаль адсутнічае спецыяльная гістарыяграфія ў Беларусі, таму што у часы БССР існавала неафіцыйна негалосная забарона на вывучэнне палітычнай гісторыі Вялікага княства Літоўскага. У сучасных беларускіх ацэнках у гістарыяграфіі афіцыйнай выступаюць вельмі негатыўныя адносіны, негатыўныя ацэнкі гэтай уніі, і у суб'ектнай нацыянальнай гістарыяграфіі адносіны да гэтага акту можна ацаніць як стрымана крытычныя. Аналіз польскай гістарыяграфіі пра шлюбны саюз Ягайлы і Ядвігі можа скласці асобную вялікую кнігу, настолькі яна аб'ёмная і заглыбленая ў падрабязнасці. Польскія гісторыкі ўжо больш 2 стагоддзяў дыскутуюць пра самыя розныя дробныя справы і дэталі. Напрыклад, хто быў ініцыятарам пачатку перамоваў пра шлюб? Або ці дашло да кансумцыі шлюба, это значыць фізічнай блізасці паміж каралевай Ядвігай і афіцыйным мужам Вільгельмам Габсбургам? Або ад каго Ягайла ўзяў імя Ўладзіслаў? Ад хроснага бацькі ці караля Лакетка і гэтак далей. Пэўныя аспекты дыскусіі могуць выклікаць здзіўленне. Напрыклад, некаторыя гісторыкі, ведаючы далейшую хаду падзей, усё ж задаюцца пытаннем, ці страціла Літва суверэннасць пасля уніі ці не. У гэтай сувязі асобны пласт гістарыяграфіі складае дыскусія пра значэнне, пра сэнс аднаго слова з крэўскага дакумента «аплікаре». Пра яго гаворка яшчэ будзе ў нас. Дакумент, падпісаны Ягайлам у Крэве 14 жніўня 1385 года, не быў дамовай пра унію ці пра якую-небудзь іншую саюзную справу. Хутчэй яго можна назваць дэкларацыяй, таму што ён быў падпісаны і завераны пячаткамі прадстаўнікамі толькі аднаго боку Вялікага княства Літоўскага, вялікім князем і некалькімі удзельнымі князямі. Крэўскі дакумент прадставіў абавязанні Ягайлы польскаму боку, якія ён меў выканаць пасля заключэння шлюбу з Ядвігай. Дакумент быў адрасаваны маці Ядвігі, венгерскай каралеве рэгенцыі Эльжбеце Баснійскай, таму што на той момант сама Ядвіга яшчэ не дасягнула паўналецця.
Некаторыя даследчыкі карыстаюцца больш дакладным тэрмінам Крэбска-Ваўкавыцкая унія, таму што менавіта Ваўкавыску 11 студзеня 1386 года Ягайлу палякі перадалі польскі адпаведнік гэтай дэкларацыі. Ад таго моманту ўжо можна казаць пра існаванне ліцвінска-польскай дамовы наконт заключэння уніі, якую яшчэ трэба было рэалізаваць.